Прывітанне. Вы глядзіце праграму «Пік свабоды». З вами я, Юрый Дракахруст. Тэма сённяшняга выпуску – ці можна паразумецца з рэжымам. Сёння наш госць – палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк» Александр Класкоўскі. Александр, добрый дзень. Добрый дзень. Александр, навідавоку пашырэння рэпрэсій у Беларусі. Па ўсёй краіне пільна шукаюць і хапаюць людзей, якія ўдзельнічалі ў пратэстах 2020 году. Неўзабаве спаўняюцца тэрміны даўніны па ўдзеле ў тых пратэстах, які ўлада трактуе як злачынства. Вось гэтая цяперашняя хваля, гэта набіраюць вязняў, так бы мовіць, напаследак перад спыненнем рэпрэсіяў, ці і пасля, і пазней гэты каток будзе як каціўся, так і каціцца. Па-першае, хочу зрабіць такую рэмарку, што расслабляцца тым, што хто неяк засвяціўся на пратэстах, варта. Я чытаў вось тлумачэнні незалежных юрыстаў, яны звяртаюць увагу на тое, што пэўныя пасткі застаюцца ўсё адно. Напрыклад, калі чалавек хаваўся ад следства, то тэрмін даўнасці не працуе. Ці, напрыклад, могуць яго затрымаць па іншым артыкуле, і потым абнуляецца, так бы мовіць, гэты вось 5гадовы тэрмін. Так што тым, хто думае, што вось 5 гадоў прайшло, я магу там вяртацца, ужо ўсё, мяне не схопяць, я думаю, што трэба ўсё адно падумаць вельмі добра, таму што рэжым непрадказальны, і гэта ў Беларусі цяпер пануе тая сітуацыя, калі закон як дым увогуле. Гэта першае. Іногда не да законов, як некалі сказаў Лукашенко, у такім духу сілавікі і дзейнічаюць. Гэта першы момант. Па-другое, па сутнасці. Так, Лукашенко пакуль што ніякай адмашкі на спыненне рэпрэсій не даў, і гэты канвеер працуе ў сваім рэжыме. Ён ужо набраў абароты, і сілавікі яны зацікаўлены. Гэта іх хлебы ў прамым і ў пераносным сэнсе. Гэта для іх паказчыкі, адпаведна пасады, зорачкі, бюджэты і гэтак далей. Тут усё будзе залежыць ад палітычнай волі правадыра рэжыму. А тут мы ўжо уступаем у паласу толькі нейкіх спекуляцый і здагадак. Тут усё будзе залежыць па вялікім рахунку ад таго, ці ёсць сапраўды нейкі цвёрды план, вось гэты план так званай вялікай угоды, пра якую зліла у лютым інфармацыю газета «Нью-Йорк Таймс». Калі штаты сапраўды уцягнуць Лукашэнку ў нейкую пакрокавую стратэгію, вось ты выпускаеш палітвязняў, а мы там вяртаем амбасаду ці аслабляем пэўныя санкцыі, то тады ў яго будзе стымул ўсё ж такі прыцішыць гэтыя рэпрэсіі. І ў мяне няма ілюзій наконт прыроды, сутнасці і цяперашняй фазы гэтага рэжыму. Многія гавораць, каментатары, што ён ужо набывае рысы таталітарнага. Таму думаць, што ва ўсякім разе пры жыцці Лукашэнкі, пакуль ён кіруе, цалкам спыняцца рэпрэсіі, пачнецца нейкая сапраўдная лібералізацыя, на гэта спадзявацца не выпадае. Але акно магчымасцяў ёсць, і калі будзе у Лукашэнкі зацікаўленасць, то ён можа ва ўсякім разе даць указання сцішыць гэтыя рэпрэсіі. Таму што грамадства дастаткова запалоханае, і я думаю, што цяпер нават калі 2-3 разы меней пачнуць хапаць, не трэба чакаць, што заўтра народ вываліць на вуліцы. Шаноўныя гледачы, я нагадаю вам, што мы ў прямым эфіры. Вы глядзіце праграму «Пік свабоды» з Александром Класкоўскім. Стаўце лайкі, калі вам падабаецца, задавайце пытанне, але толькі калі для вас гэта бяспечна. Як нагадаў Александр, расслабляцца нельга нават пры праглядзе праграмы «Пік свабоды». А цяпер, Александр, я хацеў бы удакладніць. Вот цяпер навідавоку ўсё ж такі нейкі ўздым рэпрэсіяў, пад'ём. Вось на ваш погляд, это проста выпадковасць, як бы,
сабралі як бы справаў і запусцілі. Гэта некая новая стратэгія, новы этап, і вот як бы пад'ём і яшчэ больш і больш і больш далей. Ці вот так, як я выказаў магчымую гіпотэзу, што як бы пад сканчэнне тэрміну даўніны як бы падбіраюць, падскрыбаюць, як яны кажуць, а потым ужо, ну, ладно, как бы прыцішацца. Тры варыянты, які, на ваш погляд, больш імаверны? Ну, мы можам тут зноў жа толькі спекуляваць, і, магчыма, гэта спалучэнне ўсіх трох варыянтаў, такое перапляценне, таму што, як я ўжо сказаў, гэты канвеер дзейнічае так званая палачная сістэма ў Міністэрстве ўнутраных спраў, гэта значыць такая фармальная лічбавая справаздачнасць. І таму, магчыма, сапраўды працуе вось тая логіка, пра якую вы кажаце, то бок чалавекі набіраюць у запас, хапаюць людзей, таму што ёсць усё ж такі гэты дэдлайн, і потым цяжэй будзе выконваць паказчыкі. Наступнае пытанне пра цікавую размову пра ўладнага прапагандыста Юрыя Васкрасенскага з праваабаронцам Леанідам Судаленкам. Васкрасенскі патлумачыў, чаму, на яго погляд, пасля вызвалення ў чэрвені 14 палітвязняў, у тым ліку і Сергея Ціхановскага, працэс вызвалення не працягваецца. Вообще, если вы обратили внимание, за прошедший год досрочно вышли на свободу уже практически более 400 человек. А вы знаете, как вы там были, что даже месяц, если человеку на досрочно, да, выходит, и ему не впаривают 411 статью за нарушение режима. Вы же понимаете, что если режим захочет, каждый может там бесконечно сидеть. Так 400 человек уже вышло. А где в ответ хоть какая-то плюшка, как я говорил в этом интервью? Дайте плюшку. Откройте небо для белорусов. Дайте разрешение на провоз калия. Ну так може зараз американцы, напэўна, привезли плюшки американцы, паколькі, ну, Сергей Тихановский выйшаў. Вось гэта ж, напэўна, ёсць якісь. Они привезли. Я же вам сказал, это была политическая предоплата. Они привезли обещание, что привезут плюшки. А плюшек пока нет. Вот будут плюшки, перейдем тогда к следующему этапу. Якія плюшки? Дзе плюшка? Якія, на ваш погляд, шансы на тое, што афіцыйнаму Менску амерыканскі бок вот цяперашняй сітуацыі ў ліпені выдасць некую паводле Васкрасенскага плюшку, моркаўку, саступку? Па-першае, хацеў бы зноў жа зрабіць рэмарку, што Васкрасенскі гэта ўсё ж такі у іерархіі рэжыму даволі дробная сошка, і не абавязкова там Лукашенко сам ягонымі вуснамі, які выстаўляе ультыматумы Вашынгтону ў гэтым выпадку. Але разам з тым можна згадаць, што і сам Лукашенко вось быў урачысты сход перад афіцыйным днём незалежнасці, і ён там закранаў гэтую тэму. Прыблізна так прагучала, што я, маўляў, у гэтых гутарках з амерыканцамі не наўпрост, але намёкамі стаўлю пытання, каб яны ўсё ж такі санкцыі здымалі. То бок гэта ў галаве трымае кіраўнік рэжыму. Але тут зноў мы ўпіраемся ў пытанне, ці ёсць нейкая прадуманая пакрокавая стратэгія ў амерыканскага боку. Калі так, то, магчыма, ўсё распісана па этапах. Вось на тым этапе выпусцілі 14 вязняў за тое, што прыехаў Келах. Можа, у адказ... Гэта я фантазірую, канешне, выбудоўваю нейкую такую гіпатэтычную канструкцыю. Выпускае ён яшчэ там 20-30 вязняў, напрыклад, вяртаецца амбасада. Калі ён выпускае некалькі соцень вязняў, то можа ўжо гаворка зойдзе і пра паслабленне санкцый. Вось калі б такі план, такая пакрокавая стратэгія была, то гэта б, напэўна, працавала. Але, натуральна, мы можам толькі вось арыентавацца на нейкія газетныя злівы. Увогуле мы гэтую схему не ведаем. Тут час пакажа. Але, ну, вось ваш вопыт палітычнага аналітыка падказвае, што наступны крок зробіць Вашынгтон ці Мінск. Лукашенко штосьці зробіць яшчэ, кагосьці выпусціць, ці, я не ведаю, там, адносна вайны, што какой-то зробіць крок.
Ці Вашингтон зробіць, не ведаю, ну от як вы сказалі, можа ў дыпламатычнай сферы, можа там верне некалькі супрацоўнікаў в амбасаду, можа скасуе какие-то санкцыі, ці ну вот як вы лічыце, хто зробіць наступны крок? Ну, тут зноў жа можна толькі гадаць, таму што мы не ведаем гэтай іх схемы, таму тут 50-50, так бы мовіць. Магчыма, Вашингтон чакае болей шырокага жэсту, ну, умоўна, ў двукосці шырокага ад Лукашэнкі, тады мы пабачым вызваленне яшчэ групы ці некалькіх груп палітвязняў. Магчыма, ужо ідуць нейкія контакты, пакуль што закулісныя абвяртанні амбасады. Гэта доўгае пытанне, гэта не адзін дзень зойме. Так што зноў жа тут нам застаецца толькі назіраць. Гэта робіцца пераважна за зачыненымі дзвярыма. Яшчэ адзін прадмет аналізу гэта заявы Сергея Ціхановскага і Светланы Ціхановскай. Сергей пасля вызвалення ў інтэрв'ю Мікіту Мелказёраву распавёў, што амерыканцы раілі яму пэўны час, ну, грубо кажучы, памаўчаць, устрымацца ад каментароў. Сергей сказаў, што я этого рабіць не збіраўся і рабіць не буду, і не раблю. У сваю чаргу, ужо пасля візіта Келага, Светлана Ціхановская дала інтэрв'ю выданню «Палітіко», дзе сказала, што Лукашэнку трэба караць за яго злачынствы, а не залагоджваць, не патураць яму, у тым ліку і публічным прызнаннем. Вось, на ваш погляд, гэтыя заявы, гэтыя дзеянні уплывовых прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў Беларусі, они неяк могуць паўплываць на палітыку заходніх сталіцаў і Вашингтону, і іншых? Па-першае, тое, што ўжо відавочна, гэта разжняе Лукашэнку. На тым жа вось урачыстым сходзе 1 ліпеня ён шмат пасажаў прысвяціў палітзняволеным, усяляк там абражаў, звяр'ём называў і гэтак далей, канкрэтна не называючы прозвішча, але відавочна гаварыў пра Ціхановскага. Ён якраз пра гэта згадаў, што вось з амерыканцамі дамаўляліся, што ён патрымае там рот на замку па час, а ён адразу пачаў там крычаць, плакаць і гэтак далей. То бок гэта Лукашэнку відавочна зачапіла. Ну а потым Ціхановскі там яшчэ і у адным з інтэрв'ю прыгразіў яго на кол пасадзіць. Я думаю, што гэта не спрыяе настрою Лукашэнкі на нейкае разгортванне вось гэтага сюжэту, разгортванне контактаў. Так што гэта ўжо мінус, я думаю. І мінус яшчэ палягае ў тым, што з этычнага пункту гледжання гэта ж амерыканцы канфідэнцыйна гаварылі, а Ціхановскі з нейкім нават гонарам, з выклікам, з бравадай, ўсё гэта на публіку выклаў. Я думаю, што гэтыя вось амерыканскія дыпламаты, якія з ім кантактавалі, ну, у іх, так бы мовіць, асадачак усё ж такі застаўся. Хаця не яны вызначаюць найперш, наколькі далёка ўдасца прасунуцца па гэтым трэку. Тут многае залежыць ад настрою Трампа. У яго, як вядома, 7 пятніц на тыдні. Вось ён затвіціў ужо пра вызваленне Ціхановскага, паганарыўся гэтым, там сам сябе пахваліў. Ці ён гэтым задаволіўся, ці ў яго жаданне працягваць працэсы, яшчэ раз засвяціцца на гэтай глебе ў твітары. Таксама мы пакуль што не ведаем. Што тычыцца заяваў Светланы Ціхановскай, то тут таксама, ну, нейкі когнітыўны дысананс, так бы мовіць. З аднаго боку яна і іншыя людзі там з яе офіса, з аб'яднанага пераходнага кабінета б'юць сябе ў грудзі і кажуць, што мы гатовы там усе намаганні прыкладаць і прыкладаем іх дзеля вызвалення палітвязняў. Але з іншага боку, фактычна, Ціхановская крытыкуе адміністрацыю Трампа за тое, што яны знайшлі працоўную схему вызвалення палітвязняў. Гэта можна там вешаць ярлыкі і казаць, што гэта цынічна, гэта торг і так далей, але людзі выходзяць, эфект ёсць. А вось той шлях узмацнення санкцыяў, які прапануе Ціхановская, ну і ўвогуле мейнстрым
вось гэтай палітычнай іміграцыі. За 5 гадоў, вось, калі Еўрасаюз паслядоўна пакет за пакетам уводзіў санкцыі, ніякага відавочнага эфекту гэта не дало. На гэтым вось трэку адносінаў паміж Мінскам і Еўразвязам ніводнага чалавека не было вызвалена. Так што тут вялікае пытанне, ці сапраўды шчыра тады гэтыя лідары апазіцыйныя дабіваюць вызвалення палітвязняў, ці гэта проста пустая рыторыка. Таму што адкідаць працоўную схему і, так бы мовіць, вось працягваць гэты вось пакланенне такому карга-культу, я б так назваў вось гэту фетышызацыю санкцыяў. Таму што за 5 гадоў яны эфекту не далі. Лукашенко кажа, што чым болей вы будзеце цісць, тым мацней мы будзем трымацца і мацаваць дружбу з Расіяй. І яно сапраўды так. Пакуль што для мяне адзіны відавочны эфект гэтых санкцыяў — гэта тое, што яны б'юць, нават два эфекты. Б'юць па звычайных беларусах, якія там не могуць выехаць нармальна за мяжу, цяжкасці вялікія з легалізацыяй, калі яны ўжо за мяжою, цяжкасці нейкія там з набыццём тавараў, лекаў і гэтак далей. І па-другое, эканоміка Беларусі ўжо ўсё болей і болей завязваецца на Расію. Гэта ўжо катастрафічная залежнасць. І тут узнікае пытанне, ці трэба паліць дом, каб падсмажыць яечню. Ну, гэта асобная вялікая тэма, але факт тое, што пакуль што вось у месаджах Ціханаўскай, на мой погляд, не сыходзяцца канцы з канцамі. Александр, вось тут у нас пытанне у Ютубе да вас. Лукашенко не гатовы выпусціць усіх палітвязняў, нават калі яму самасвал з плюшкамі прывязуць. Мне здаецца, што гэта для яго будзе ўсё роўна паказаць поўную адсутнасць яиц, ды і сістэма ўжо не дазволіць яму так проста пакінуць яе без працы. Вы згодны? Не зусім. Ну, сапраўды, тое, што Лукашенко цяпер у пэўнай ступені залежыць ад меркавання сілавікоў, зноў жа паказалі ягоныя пасажы вось на тым самым сходзе. Я ўжо 3-й раз да яго вяртаюся, але там была паказальная вялікая ягоная прамова, а мне ўсё гэта даводзіцца паводле роду службовых абавязкаў выслухоўваць, хоць гэта не заўжды эстэтычную асалоду прыносіць. Дык вось, Лукашенко тады на гэтым сходзе таксама... Нагадайце яшчэ раз пытанне. Ну, што ён не вызваліць усіх палітвязняў за любыя саступкі заходняга боку. Яму сістэма не дазволіць это зрабіць. Так, дык вось я хацеў сказаць, што на гэтым сходзе Лукашенко ў пэўнай ступені апраўдваўся перад сілавікамі, чаму ён, маўляў, робіць такія вось рэверансы, чаму ён ладзіць перамовы з гэтымі заходнікамі, чаму ён выпускае палітвязняў і так далей. То бок момант залежнасці ўсё ж такі ёсць. Але іншага боку, ну, думаць, што сілавікі ўжо сталі нейкім палітычным, так бы мовіць, слоем, таксама не выпадае. Калі Лукашенко скажа, то не будзе бунту сілавікоў, не будзе змовы, таму што гэта жорсткая сістэма, у якой ён усё ж сёння лейцы моцна трымае. Таму гэта зноў жа я вяртаюся да таго, што я ўжо казаў, калі будзе пакрокавая стратэгія, калі будзе ўцягванне Лукашэнкі, калі ён будзе бачыць, што ёсць стымулы, там, калій, напрыклад, выведуць з-пад санкцый. Ну, тут таксама цяжкае пытанне, таму што калій раней перавальвалі праз Клайпеду, праз літоўскі порт, а Літва пакуль што жорсткую палітыку займае. Гэта таксама асобны аспект, пра які можна доўга разважаць, як будуць складвацца, ці будзе ўзаемадзеянне штатаў з Еўразвязам у гэтым пытанні. Пакуль што ёсць дысананс і розныя падыходы. Але, тым не меней, Лукашенко вось кажа, што ён зацікаўлены ў зняцці санкцый, і таму не зусім на нуль звесці рэпрэсій. Усё ж такі трымаць грамадства ў страху ён не адмовіцца,
зменшыць іх ён можа. І глядзіце, вось яшчэ аргумент такі. Многія казалі, што Ціхановскага ён ніколі не выпусціць, згноіць у турме, таму што гэта асабісты вораг, ён там параўноўваў правіцеля з прусаком і гэтак далей, там з тапкамі гэтымі ездзіў на даху аўтамабіля з намёкам, што трэба гэта насякомае прыбіць такім чынам. Вось. І выйшаў Ціхановскі, бачыце. Так што Лукашенко можа пераступаць праз асабістыя крыўды, праз помсту, а ён, як вядома, крыўдлівы і помслівы чалавек, калі у яго ёсць зацікаўленасць у нейкім развіцці адносінаў, у гэтым выпадку з Вашынгтонам. Так, я вот подхоплю эту вашу реплику. Лукашенко ніколі не вызваліць Ціхановскага. Мы з вами памятаем пасля 2008 году такія ж размовы. Лукашенко ніколі не вызваліць Казуліна. Вызваліў. І вот у меня пытанне да вашага досведу, так бы мовіць, старажыла, вопытнага палітычнага аналітыка. Параўнанне папярэдніх раундаў спробаў нармалізаваць адносіны паміж Захадам і беларускім рэжымам і цяперашнімі спробамі. А это яшчэ напрыканцы 20-го стагоддзя пад эгідай АБС, это 2008, пасля 2008 году, пасля 2015 году. Вось з таго досведу, якія высновы можна зрабіць пра цяперашнія спробы. Ці гісторыя ввогуле не паўтараецца ні ў чым, сітуацыя зусім іншая, вайна ідзе і, маўляў, тое, што было раней, цяперашняга ніяк не тычыцца. Ці тычыцца? Гэта пытанне, на мой погляд, варта дыялектычна разглядаць. З аднаго боку, сапраўды нельга двойчы ўвайсці ў адну і тую раку, а з іншага боку, пэўныя паралелі ўсё ж можна правесці. І найперш, відавочна, што ва ўсіх гэтых выпадках, уключаючы вось цяперашнюю сітуацыю, гэты сюжэт з амерыканцамі, Лукашенко так ці іначай пераследаваў мэту павялічыць для сябе абсяг для геапалітычнага манеўру, зняць нейкія санкцыі, дамагчыся адноснай хаця б нейкай сваёй легітымацыі на Захадзе. І цяпер усе гэтыя матывы таксама прысутнічаюць. Іншая рэч, што цяпер значна большая залежнасць ад Масквы. Чаму я не буду тлумачыць, пра гэта ўжо шмат сказана, як некаторыя так кажуць груба, павадок стаў значна карацейшы. І таму тут многае будзе залежыць ад таго, як будуць развівацца цяпер стасункі паміж Вашынгтонам і Масквой. Мы бачым ужо сімптомы таго, што Трамп пачынае злавацца на Пуціна, і калі сабе ўявіць вось тую сітуацыю, што там пачнецца ўжо такое біццё посуду пасля умоўнага мядовага месяца, то, канешне, Лукашенку будзе значна цяжэй працягваць нейкую аўтаномную гульню з Захадам. Цяпер ён можа Пуціну сказаць, што вы ж там з амерыканцамі перамаўляецеся, дык чаму мне нельга? А калі ўжо ўсё будзе на нажах у Масквы з Вашынгтонам, то, канешне, тады, так бы мовіць, малодшага брата могуць паставіць на месца ў гэтым пытанні. А вось працягваючы гэтую тэму ультыматума Трампа, дэдлайна, который ён выставіў, это верасень, а ў верасні якраз адбудуцца вучэнні. Вучэнні Захад 2025. І вось, магчыма, Пуцін не пойдзе насустрач прапановам Трампа. Трамп вядзе мыты, можа быць. А тут вучэнне. Пуцін можа выкарыстаць вучэнне неяк для таго, каб паслаць какое-то послание Трампу. Не абавязкова выкарыстаць вучэнні, как в 22-м годзе, для нападу на нейкага, але вот они такими сігналамі абменьваюцца, а тут даволі зручная як бы пляцовачка, ситуация. Вот могуць быць вучэнні как-то выкарыстаныя вот в этом, скажем так, диалогу двубою паміж Москвой и Вашингтоном.
Мне здаецца, што наўрад ці, таму што гэта, па-першае, будзе ўжо так, груба кажучы, падстава для Лукашэнкі, і думаю, што калі яны будуць абмяркоўваць гэты сюжэт, дык Лукашенко скажа, ну, я ж буду абсалютна па-дурному выглядаць, я ўжо перад Западам анансаваў, што мы зменшаем іх маштаб, што мы іх адводзім у глыб краіны, і раптам вось такія форцелі мы пачынаем выкідываць. Ну, паслухае Пуцін ці не, гэта іншае пытанне, але у Пуціна таксама, я думаю, няма, па-першае, пораху ва ўсіх сэнсах, каб рабіць нейкімі маштабнымі гэтыя манеўры, прысоўваць іх да межаў Украіны ці НАТО. Мне здаецца, што наўрад ці тут усё, вось, у мяне такое адчуванне, што ніякіх сюрпрызаў не будзе. І для мяне такія тэставыя паказчыкі, гэта як ставяцца украінцы і літоўцы, яны звычайна хваравіта да такіх рэчаў ставяцца, але тут вось і з Кіева, і з Вільні даволі спакойныя такія каментары, што мы не бачым небяспекі ў гэтых манеўрах. Александр, еще такой цікавый сюжет. Многие звярнули увагу, что вот в этой промове перед официальным днем незалежности Лукашенко хіба не ўпершыню, ну, кажучы такой звыклай для яго мовай, наехаў на Трампа. Бо раней, і як бы, калі Трамп ужо не быў прэзідэнтам, і калі ён быў абраны, ад Лукашэнкі толькі хваласпевы на адрас Трампа. А тут, ну, они такія не агрэсіўныя папрокі, не лаянка, але, ну, вот это Донні неправільна робіць, не, вот это вот, нехорошо. З чаго? Я думаю, тут працуе псіхалогія Лукашэнкі. Ён баіцца здацца нейкім слабым, ён жа такую турэмную лексіку заўжды выкарыстоўвае, што мяне ніхто там не нахіліць і гэтак далей. І гэта сапраўды ў яго глыбока сядзіць, вось гэты мачызм, так бы мовіць. І я зноў нагадаю, я ўжо згадваў, што на гэтым сходзе ён у пэўнай ступені перад сілавікамі і калі шырэй перад сваімі прыхільнікамі апраўдваўся за гэтыя вось нібыта рэверансы перад Вашынгтонам. Ён адчуў, напэўна, што нейкія там за ягонай спінай ідуць размовы для яго неспрыяльныя. І каб свой імідж зноў умацаваць, што ён круты, ён такі вось мача, ён, я думаю, ужыў вось гэтую такую рыторыку. Маўляў, вось і сам Трамп мяне не страшны. Я думаю, што гэта праца на ўнутраную аўдыторыю, і Лукашенко, напэўна, разлічвае, што наўрад ці Трамп будзе глядзець відэазапіс гэта ягонага выступу і праці памочнікі яму паднясуць, таму што, ну, для іх там, ведаеце, нейкія тырады дробнага дыктатара ў далёкай краіне, гэта не вартая ўвагі нейкая драбяза. Александр, вось зараз і мы з вами, і ўвогуле, вот я б сказаў, аналітычная супольнасць в асноўным абмяркоўвае вось шансы на перамовы, на дыялог, на взаемаразумення паміж Лукашэнкам і Захадам, а калі вузка казаць, то ўвогуле Вашынгтонам, Трампам. Але ёсць праблема паразумення ўнутры Беларусі, ўнутры беларусаў, беларускага грамадства. Вот можна прыгадаць, што нобелеўскі лаўрэат Алесь Беляцкі в сваім апошнім слове на судзе ў 23-м годзе гаварыў аб неабходнасці нацыянальнага прымірэння. Не лаяў сваіх суддзяў, не лаяў тых, хто як бы гэтых суддзяў прызначыў, не лаяў рэжым, а гаварыў аб прымірэнні. Тады вот ягоныя словы, ну, як бы вялікага водгуку не мелі, прямо скажам. І з таго з уладнага боку, але і з іншага боку таксама. Вось на ваш погляд, ці павялічыліся шансы на такое прымірэнне? Ці оно і не патрэбна? Якое прымірэнне з катамі?
Сапраўды, тады, я думаю, тыя, хто чытаў прамову Бяляцкага, не зусім яго зразумелі, тому што, ну як так, яшчэ быў гэты рэвалюцыйны азарт, яшчэ былі свежыя гэтыя раны, і душэўныя, і фізічныя ў многіх, бо калечылі сілавікі. Якое прымірэнне з гэтымі вар'ятамі, з гэтымі катамі. Але вось прайшло 5 гадоў, і ўжо, я думаю, многае пераасэнсоўваецца, ёсць вялікі горкі досвед. Так што цяпер мне здаецца, што і апазіцыйная ці дэмакратычная частка грамадства ўжо іначай глядзіць на гэтую сітуацыю, на гэтую праблему, хоць і радыкалаў таксама стае. Вось паказальна, што Святлана Ціхановская як мінімум двойчы за апошнія дні там ці тыдні таксама загаварыла пра магчымасць нацыянальнага дыялогу. Яна параўнала ў абодвух выпадках, гэта былі яе інтэрв'ю ў тых ці іншых выданнях, з круглым сталом, які быў у 1989 годзе ў Польшчы. Ну, адразу скажу, што гэта параўнанне кульгае, таму што ў Польшчы была зусім іншая тады сітуацыя. Тады зноў узняла галаву салідарнасць, прычым яна дзейнічала не за мяжой, як цяпер дзейнічае каманда Ціхановскай і іншыя там структуры палітычнай эміграцыі. Салідарнасць дзейнічала ў краіне. Яна зноў арганізоўвала шматлюдныя маніфестацыі, страйкі ахапілі ўсю краіну, прычым з палітычнымі патрабаваннямі. І яшчэ адзін важны момант, гэта ўжо пачала хістацца савецкая імперыя, у арбіце якой была сацыялістычная Польшча. Вось калі ўзяць гэты набор акалічнасцяў, то фактычна нічога падобнага на сёння ў Беларусі няма. Якія там страйкі? Хтосьці заікнецца, яго адразу скруцяць у бараноў рог. Так што паралель з Польшчай пакуль што яна павісае ў паветры, і відавочна, што сёння умоваў для таго, каб распачынаць нацыянальны дыялог у краіне няма. Тым болей, што і сам рэжым, ён раскол у грамадстве павялічвае. Вось Лукашенко, ён жа проста расчалавечвае сваіх палітычных праціўнікаў. Гэта у яго звяр'ё, жывёлы, падонкі, там, мразі, як ён кажа, і гэтак далей. І які тут нацыянальны дыялог? Без улады для танга патрэбныя двое, а калі ва ўлады і канкрэтна у аўтарытарнага кіраўніка такі вось падыход, такія погляд, канешне, з ім у гэтым плане кашу не зварыш. Я думаю, што нацыянальны дыялог стане магчымым, напэўна, ўжо пасля сыходу Лукашэнкі, і калі нехта з ягоных наступнікаў вырашыць, што ўжо прыйшоў час троху адкруціць гайкі і пачаць нейкую хаця б адносную адлігу. І ў кожным разе гэта не будзе так, што ў адзін дзень селі за гэты круглы стол і пра ўсё дамовіліся. І, дарэчы, можна спрагназаваць, што калі зноў пачнуцца палітычныя забурэнні ў краіне, то там менавіта ўнутры Беларусі знойдуцца новыя лідары. Ніхто не будзе там чакаць варагаў з Вільні ці з Варшавы, ды і як яны з прысудамі вялікімі завочнымі прыедуць у краіну. Так што, магчыма, зусім іншыя людзі ўжо будуць і з боку апазіцыі, грамадзянскай супольнасці. Увогуле, так ці іначай, без гэтага дыялогу не абысціся. Хаця многім гэта цяжка ўявіць, але ж мы досвед трансфармацыі шмат якіх аўтарытарных рэжымаў, узяць, напрыклад, тую ж Іспанію, ці трансфармацыя рэжымаў у краінах былога так званага сацыялістычнага лагеру. Там жа таксама быў жорсткі пераслед іншадумцаў, былі вялікія крыўды, але не саджалі ж там на кол агентаў Штазі, напрыклад, калі браць былую ГДР і гэтак далей. Так праходзілі ілюстрацыі ў гэтых краінах, але яны былі даволі мяккімі. І мы бачым, што і былыя камуністы сённяшнія ў той жа Польшчы займаюць нейкія дастаткова важныя прэстыжныя пазіцыі. То бок грамадства перамалола, перацёрла гэту
масіў гэтых крыўдаў, прэтэнзій адзін да аднаго, дзесьці гэта лепей, дзесьці горай, да канца не ўсе будуць задаволеныя, але іначай проста без таго, каб шыць нацыю, расколатую, разарваную сёння, проста не будзе будучыні ў Беларусі. Александр, а вось вы ўжо сказалі пра тое, што як бы дыялог, паразуменне, примирение, оно может адбывацца ў розных формах. Это не абавязкова палітычныя перамовы за нейкім круглым сталом. Але вось мы ўжо зараз бачым у межах дэмакратычных сілаў пэўную плынь, якая як бы мае нейкі свой погляд. Я маю на ўвазе это і палітыкі кшталту Івана Краўцова, і Валера Кавалеўскага, і Вольгі Гарбуновай, і такія даследчыкі, як, скажем, Павел Мацукевич, такой палітык, як Андрей Егораў, як Светлана Мацкевич і гэтак далей. Яны з як бы офісам Ціхановскай, з Ціхановскай як бы спрачаюцца пра заходнюю палітыку з аднаго боку, але насамрэч і пра Беларусь. Якой павінна быць Беларусь, як павінна мяняцца Беларусь. Вы не лічыце, што вот з'яўленне вот этой групы это, ну, калі не сам ідэалог яшчэ, але гэта яго нейкае прадвесце? Так, невядома, калі гэта адбудзецца, наўрад ці гэта заўтра адбудзецца, але зноў жа вось калі чытаць такія даследаванні, як трансфармаваліся жорсткія там паўталітарныя ці жорсткія аўтарытарныя рэжымы, то часта гэта адбывалася ў выніку таго, што знаходзілі паміж сабой агульную мову, ну, адносна ўмераныя такія памяркоўныя плыні як з боку ўлады, так і з боку апазіцыі. То бок вось радыкальныя самыя адсякаліся пазіцыі і на гэтым полі шукаўся кампраміс. Таму я думаю, што вось гэта платформа умоўная, з якой выступаюць пералічаныя вамі палітыкі, яна мае сваю перспектыву. Ясно. Добра. Дзякуй вялікі. Шановнае спадарства, я нагадаю, што з намі быў палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк» Александр Класкоўскі. Дзякуй, Александр. А за тым, як будуць разгортвацца падзеі далей, вы можете сачыць у праграме «Пік свабоды». Заставайцеся са свабодай.